Абвал у пад'ездзе сталічнага шматпавярховіку. Алексей Талай пераплаўляе на помнік нацельныя крыжыкі і артэфакты акупантаў. Ці працягне ЕГУ прымаць беларускіх абітурыентаў? І чаму дагэтуль невядома, дзе прагаласаваць за кандыдатаў у каардынацыйную раду? Пра гэта ды іншае ў кароткім выданні навінаў чацвярга 7 траўня на Белсаце. Пачынаем. У менскім шматпавярховіку па вуліцы Багратыёна 69 адбыўся абвал плітаў перакрыцця лесвічнага маршу на ўзроўні першага паверху. Ніхто не пацярпеў. Да агляду месца здарэння прыцягнулі работнікаў Міністэрства надзвычайных сітуацыяў, жыллёва-камунальнай гаспадаркі ды праектнай арганізацыі «Белжилпроект». В результате обследования конструкции было установлена необходимость в установлении подпирающих элементов для предотвращения дальнейшей деформации. Адміністрацыя раёну справаздачыцца, што сітуацыя пад кантролем. Цяпер вядуцца аднаўленчыя працы. Жыльцоў пад'езду, дзе адбылося здарэнне, высяляць не сталі. Пры гэтым адзін з уваходаў у пад'езд заблакавалі. Артэфакты акупантаў пераплавілі для помніку. У Маскве на Паклоннай гары ствараюць помнік «Жывая памяць удзячных пакаленняў», прысвечаны падзеям Другой сусветнай вайны. Робяць яго са сплаву вялікай колькасці манетаў. Іх збіраюць ужо 5 гадоў, а адказвае за гэта сумнавядомы беларускі фонд Алексея Талая. Але гэтым разам арганізатары пастанавілі не абмяжоўвацца толькі манетамі. Важны момант у тым, што гэта 10-12 мільёнаў манетаў, а скепкі з палёў СВА, крыжыкі загінулых хлопцаў у гэтым сплаве. Заключны этап вырабу сплаву адбыўся ў Берасцейскай вобласці. Там правялі цырымонію адпраўкі металу ў расійскую сталіцу. Праект «Жывая памяць удзячных пакаленняў» рэалізуецца з 2021 года. У яго межах ужо паставілі помнікі ў Менску і Берасці і адзін з элементаў вялікага манументу ў Маскве. Але раней не паведамлялася аб далучэнні да сплаву рэчаў і артэфактаў акупацыйнага войска, што здзяйсняе агрэсію супраць Украіны. ЕГУ прэзентаваў сваю пазіцыю датычна правядзення уступнай кампаніі, калі ўлады ў Беларусі пагражаюць крымінальным пераследам за сувязь з універсітэтам. У адміністрацыі ВНУ паведамілі Белсату, у ЕГУ навучаюцца студэнты з розных краінаў, таму прыёмная кампанія для абітурыентаў будзе арганізаваная. Аднак, улічваючы дзеянні беларускіх уладаў і магчымыя пагрозы для грамадзянаў нашай краіны, універсітэт не плануе мэтанакіраваных камунікацыйных захадаў для беларускай аўдыторыі. У агульнай камунікацыі студэнтам будзе рэкамендавана вельмі адказна ацэньваць магчымыя рызыкі, звязаныя з экстрэмісцкім статусам універсітэту ў вачах рэжыму Лукашэнкі. Сілавікі Лукашэнкі чыняць ператрусы і ціснуць на сваякоў асобаў, якія ідуць у якасці кандыдатаў на выбарах у каардынацыйную раду, паведамляе праваабарончы цэнтр «Вясна». Праваабаронцам вядома пра штонайменей 10 такіх выпадкаў. Тым часам за 4 дні да пачатку галасавання распрацоўнік платформы Павел Лібер апавёў пра тэхнічныя асаблівасці працэсу. Ён патлумачыў, што выбарчыя спісы павінны размясціць усю інфармацыю пра сябе на сайце «Тры сланы», але самое галасаванне пройдзе на іншай платформе, куды аўтаматычна будуць перанесеныя ўсе звесткі пра кандыдатаў. Назву гэтай платформы не агалошваюць захадзя ў мэтах бяспекі. То в прошлый раз тоже были там DDoS-атаки какие-то и прочее, но это было, скорее дежурная какая-то штука. То есть сейчас мы видим очень массированное, прям такого национального уровня, я бы сказал, нападки, которые стоят им денег. И им это стоит много денег, поэтому наша команда внутри себя обсуждала, что окей, если у режима есть готовность действительно тратить серьезный ресурс на то, чтобы с нами бороться, значит, наша задача попытаться максимально оттянуть тот период, когда у них будет достаточно времени изучить там все наши системы. У спіс так званых экстрэмісцкіх матэрыялаў дадалі старонку ў Фейсбуку памерлага ў турме палізняволенага мастака Алеся Пушкіна. Цяпер людзі, які публікавалі допісы з пазначэннем мастака або каментавалі нешта на ягонай старонцы, могуць апынуцца пад пагрозаю пераследу. Алесь Пушкін памёр у ліпені 2023 года ў турэмнай больніцы пры, цытата, «невысветленых абставінах». У 2022 яго асудзілі на 5 гадоў калоніі за нібыта знявагу сімволікі і распальванне варожасці. Белавия з 22 траўня плануе аднавіць рэгулярныя рэйсы ў Дубай, калі будуць гарантаваныя умовы для іх бяспечнага выканання, паведамілі ў прэсавай службе кампаніі.
На першым этапе плануецца ажыццяўляць 2 рэйсы Боингу 737 у аўторкі ды чацвяргі. Нагадаем, Белавия прыпыніла рэгулярныя рэйсы ў Дубай і з яго ў пачатку сакавіка на фоне вайсковага канфлікту паміж ЗША і Ізраілем з Іранам. Тады Эмірат зазнаў масаваныя паветраныя атакі з боку іранскіх войскаў. Пасля тэрміны дзеяння гэтай пастановы падаўжаліся, апошні раз да 20 траўня. Да Беларусі набліжаецца маштабны лясны пажар з тэрыторыі Украіны, папярэджваюць у Міністэрстве лясной гаспадаркі. У зоне рызыкі Мілашавіцкі лясгас у Лельчыцкім раёне на Гомельшчыне. Паводле звестак Мінлясгасу да беларускай тэрыторыі стыхіі засталося 2 кіламетры. І гаворка ідзе аб, цытата, «вялікім фронце агню, які цяжка стрымліваць». У рэгіён магчымага пераходу пажару на беларускую тэрыторыю скіраваныя пажарныя машыны, іншая спецтэхніка ды работнікі навакольных лясгасаў. Чарговы выпадак гвалту над жывёлаю. У Магілёве жанчына пабіла сабаку ў ліфце жылога дому на вуліцы Касманаўтаў. Відэа камеры назірання, усталяванай у ліфце, распаўсюдзіў Магілёў онлайн. Мяркуючы запісу, пацярпеў сабака пароды шпіц. Паводле словаў жыхаркі дому, відэа выпадкова пабачылі падчас прагляду архіваў камераў відэаназірання з іншай нагоды. Пасля гэтага сітуацыю пачалі абмяркоўваць у дамавым чаце. Пры гэтым гаспадыня жывёлы адмаўляе факт збіцця. Яна, маўляў, толькі прыкрыкнула на гадаванца, каб той выпадкова не справіў патрэбу ў ліфце. Арганізатары фестывалю «Віва Браслаў» вызначыліся з гэдлайнерам. Ім стане расійскі выканаўца Дзіма Білан. Акрамя яго выступяць і іншыя расейцы Ваня Дмітрыенка, МОД і Комната культуры. Таксама ўдзел возьмуць беларускія выканаўцы лірык ды праект «Давай на ты». Фестываль «Віва Браслаў» праходзіць 2013 года ды збірае дзесяткі тысяч наведнікаў. Да падзею 2020-го сярод яго гэдлайнераў былі і заходнія зоркі сусветнай велічыні. Цяпер жа толькі ўсходнія суседзі. Гэтым разам фестываль адбудзецца з 24 да 26 ліпеня ў ваколіцы гарадскога пляжу возера Дрывяты. Дамінаванне «Шахцёра» ў мужчынскім чэмпіянаце Беларусі па валейболе працягваецца. Салігорскі клуб здабыў 10-ы чэмпіёнскі тытул запар. У фінальнай серыі ў 3 гульнях «Шахцёр» перамог сталіцу. Больш падрабязна пра падзеі распавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат». Каб не прапусціць галоўнага, падпісвайцеся на соцсеткі «Белсату», стаўце лайкі і дзяліцеся думкамі ў каментарах пад гэтым відэа. Так вы дапамагаеце прасоўванню незалежнай інфармацыі. Аднак не забывайцеся на захады ўласнай лічбавай бяспекі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».